Кніга прарока Езекіеля, раздзел 33. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы. Сын чалавечы, гавары да сваіх землякоў і скажы ім: калі на нейкую зямлю я наведу меч, і жыхары яе выберуць сярод сябе якога чалавека і паставяць яго сабе вартаўніком, і ён убачыць, што меч прыходзіць на зямлю і ў трубу затрубіць, і перасцеражэ народ, але нехта хоць чуе гук трубы не ўсцеражэцца, і меч надыдзе і заб'е яго, то кроў яго будзе на галаве яго. Гук трубы ён пачуў і не ўсцярогся, дык хай кроў яго будзе на ім самім. Калі, аднак, перасцярогу прыме, то збавіць сваю душу. Калі, аднак, вартаўнік убачыць, што прыходзіць меч, і не патрубіць у трубу, і народ не ўсцеражэцца, ды прыйдзе меч і заб'е кагосьці з іх, дык гэты апошні быў забраны ў сваёй злачыннасці, але кроў яго я ўскладу на вартаўніка. Цябе ж, сын чалавечы, вызначыў я на вартаўніка для дому Ізраэля. Дык ты, чуючы з вуснаў маіх перасцярогу, перасцеражэш іх у маё імя. Калі я бязбожніку скажу: бязбожнік, ты смерцю памрэш, а ты нічога не скажаш, каб адвесці бязбожніка ад яго дарогі, то сам бязбожнік памрэ ў сваёй злачыннасці, але адказнасць за яго кроў я ўскладу на руку тваю. Калі, аднак, перасцеражэш ты бязбожніка, каб адступіў ад сваіх дарог, і ён не адвернецца ад сваёй дарогі, ён сам памрэ ў злачыннасці сваёй, але ты вызваліў душу сваю. Такім чынам ты, сын чалавечы, кажы дому Ізраэля: вы, прамаўляючы, кажаце так: правіннасці нашы і грахі нашы ляжаць на нас, і мы дзеля іх марнеем. Дык як зможам жыць? Скажы ім: жыву я, кажа Господ Бог, не хачу смерці бязбожніка, але каб адвярнуўся бязбожнік ад дарогі сваёй і жыў. Адвярніцеся ад дарог сваіх найгоршых, і чаму маеце прападаць, дом Ізраэля? Такім чынам ты, сын чалавечы, скажы землякам сваім: справядлівасць справядлівага не ўратуе яго, калі ён зграшыць. Бязбожнасць бязбожніка не загубіць яго, калі ён адвернецца ад сваёй бязбожнасці. І справядлівы не зможа застацца пры жыцці і ў справядлівасці сваёй, калі ён зграшыць. Нават калі скажу справядліваму: напэўна будзеш жыць, і ён упэўнены ў сваёй справядлівасці дапусціцца злачыннасці, то ўжо не будзе памяці пра ўсю яго справядлівасць, ды дзеля злачыннасці, якой дапусціўся, мусіць ён у ёй памерці. А калі я скажу бязбожніку: смерцю памрэш, а ён адвернецца ад граху свайго і пачне пільнаваць закон і справядлівасць, аддасць заклад гэты бязбожнік і зверне, што нарабаваў, будзе жыць паводле законаў, што дае яму жыццё, не будзе дапускацца ніякай ліхоты, то, напэўна, застанецца ён пры жыцці і не памрэ. Ніводзін з дапушчаных ім грахоў не будзе яму залічаны. Хадзіў ён паводле закону і справядлівасці, дык застанецца пры жыцці. І кажуць твае землякі: несправядлівая дарога Господа, і іх дарога несправядлівая. Калі бо справядлівы адвернецца ад справядлівасці сваёй і будзе дапускацца злачыннасцей, то памрэ ў іх. І калі бязбожнік адвернецца ад сваёй бязбожнасці і будзе пільнаваць закон і справядлівасць, дзякуючы гэтаму будзе жыць. І вы кажаце: несправядлівая дарога Господа. Я буду судзіць кожнага з вас, дом Ізраэля, паводле ўчынкаў яго. І сталася ў 11 годзе ад перасялення нашага, у 10 месяцы, у 5 дзень гэтага месяца, прыбыў да мяне ўцякач з Єрусаліма з весткаю: горад захоплены. А супачыла на мне рука Господа вечарам перад прыбыццём уцекача, і адкрыў ён мне вусны, перш чым той прыйшоў да мяне раніцай. І калі мае вусны адкрыліся, не быў я ўжо нямы. І прамовіў да мяне Господ гэтыя словы: сын чалавечы, жыхары гэтых руін у зямлі ізраільскай кажуць, прамаўляючы: Абрагам быў адзін і атрымаў ва ўласнасць зямлю. Нас жа многа, нам дадзена была зямля ў спадчыну. Дзеля таго скажы ім: гэта кажа Господ Бог. Вы ясце з крывёй і падымаеце вочы свае на сваіх ідалаў і праліваеце кроў, і вы хацелі б валодаць зямлёй у спадчыну. Вы паўсталі з мечамі вашымі, дапусціліся агіднасцей, і кожны з вас апаганіў жонку блізкага свайго, і вы будзеце валодаць зямлёй у спадчыну. Гэта, скажы ім,
Вось што кажа Господ Бог: жыву я, тыя, што ў руінах жывуць, загінуць ад меча, і тыя, хто жыве на полі, тых аддам дзікім звярам на здабычу, а тыя, хто жыве ў крэпасцях ды ў пячорах, памруць ад заразы. І зраблю я зямлю пустыняй і пустэчаю, і яе пыха і вялікасць скончацца, і горы Ізраіля будуць бязлюдныя, так што ніхто там не будзе хадзіць. Ды даведаюцца, што я Господ, калі я зраблю зямлю пустыняй і пустэчаю дзеля ўсіх агіднасцей іх, якіх яны дапусціліся. І ты, сын чалавечы, сыны народа твайго, якія гавораць пра цябе пры мурах і брамах дамоў, і гавораць адзін да аднаго кожны да брата свайго, кажучы: хадзіце і паслухайце, што гэта за слова, якое выходзіць ад Господа. І прыходзяць да цябе як быццам на сход народа, і сядзіць перад табою народ мой. І слухаюць яны словы твае і не выконваюць іх, бо робяць яны тое, што прыемнае ў вуснах іх, і сэрца іх цягнецца да прагавітасці іх. І ты для іх, як песня пра каханне, бо яна спяваецца прыгожым голасам і з прыемным гукам струн, і слухаюць яны словы твае і не выконваюць іх. І калі споўніцца тое, што прадказана, а яно ўжо прыходзіць, тады даведаюцца, што прарок быў між імі.